Прэзідэнт Інданезіі Прабоу Суб'янта наведваў Беларусь, каб набыць зброю. Гэтак мяркуюць журналісты французскага выдання Intelligence Online. Неанансаваны візіт інданезійскага прэзідэнта ў нашу краіну і ягоная сустрэча з Лукашэнкам адбыліся 15 ліпеня. Напярэдадні Прабоу Суб'янта быў у Францыі, дзе сустракаўся з прэзідэнтам Эмануэлем Макронам. Аднак затым ён нечакана адмяніў запланаваную вячэру з прадстаўнікамі абарончага сектару Францыі і выправіўся ў Беларусь. Журналісты Intelligence Online звяртаюць увагу на тое, што Беларусь не прадае зброю без узгаднення з Расіяй, што робіць візіт асабліва адчувальным для Парыжу, які вызначае Маскву як доўгатэрміновую пагрозу ў сваёй новай стратэгічнай дактрыне. Сам Прабоу Суб'янта патлумачыў візіт у Беларусь перамовамі аб угнаеннях. Берасцейскія мытнікі выкрылі нелегальны канал пастаўкі бытавой і электроннай тэхнікі ў Беларусь. На польскім баку тавар раздзялялі на асобныя адзінкі і перадавалі фізічным асобам, якія ўвозілі яго бязмытна, нібыта на асабістыя патрэбы. На тэрыторыі Беларусі тавар забіралі арганізатары схемы з мэтай далейшага продажу праз інтэрнэт-крамы. У Менску і Менскім раёне мытнікі выявілі склады, дзе зламыснікі захоўвалі увезеныя тавары. Там знайшлі каля 3000 адзінак тэхнікі, у тым ліку духавыя шафы, варачныя панелі, пасудамыйныя і кавамашыны, пыласосы, акустычныя калонкі, электрасамакаты ды іншае. Агульны кошт выяўленай тэхнікі складае больш за 2 мільёны беларускіх рублёў. У Менскім раёне 55-гадовы мужчына трапіў пад электрацягнік і загінуў. Здарэнне адбылося на прыпынку Садовы на перагоне гарадзішча Калодзішчы. Жыхар Менскай вобласці апынуўся на чыгуначных шляхах. Машыніст электрацягніка на маршруце Менск-Барысаў ужыў экстраннае тармажэнне, але пазбегнуць наезду не ўдалося. Дадатковыя абставіны здарэння цяпер высвятляюцца. Вось адкуль дзіркі ў сыры. Наведнікі гіпермаркету «Грын» у Менскай Чыжоўцы заважылі ў краме Пацука. Прычым жывёліна сядзела проста на прылаўку з сырам. Відэа пабачылі таксама ў цэнтры гігіену заводскага раёну сталіцы. Яны правялі правяранне, падчас якога выявілі, цытата, «незадавальняючы санітарны змест халадзільніка і абсталявання для рэалізацыі сыроў і мясной гастраноміі ў гандлёвай зале». Распачатыя адміністратыўныя працэсы ў дачыненні адказных асобаў. Украіна прапанавала Расіі правесці на наступным тыдні чарговы раунд перамоваў. Пра гэта ў сваім вечаровым звароце распавёў Уладзімір Зеленскі. Месца і дакладную дату планаванай сустрэчы з прадстаўнікамі краіны-агрэсаркі украінскі лідар не назваў. Сакратар РНБА Умераў даклаў, што прапанаваў расійскаму боку сустрэчу на наступным тыдні. Перамоўную дынаміку трэба ўзмацняць. Трэба рабіць усё, каб дасягнуць спынення агню. І расійскаму боку трэба перастаць хавацца ад рашэнняў. Абмен палоннымі, вяртанне дзяцей, спынення забойстваў. І патрэбная сустрэча на ўзроўні лідараў, каб рэальна забяспечыць мір. У сваім звароце Зеленскі таксама падкрэсліў, што на шляху да спынення вайны бачыць неабходнай сустрэчу прэзідэнтаў краінаў і гатовы размаўляць з Пуціным. Расійскае агенцтва ТАСС са спасылкаю на ўласныя крыніцы ў расійскай перамоўнай групе пацвердзіла, што ў Маскве атрымалі запрашэнне да перамоваў, аднак афіцыйнага адказу на яго пакуль няма. Украінская і расійская дэлегацыі сустракаліся ў траўні і чэрвені ў Стамбуле. Бакі абмяняліся мемарандумамі аб бачанні умоваў завяршэння вайны і дамовіліся аб маштабных абменах палоннымі і вяртанні целаў забітых. Цягам ночы і раніцы 20 ліпеня расійскія войскі атакавалі Украіну з дапамогаю 57 беспілотнікаў розных тыпаў, паведамляюць у ЗСУ. Збіць ці знядзеяць удалося 25 з іх. Паветраная трывога працягваецца ў некаторых рэгіёнах краіны і цяпер. У самой жа Расіі беспілотнікі атакавалі Маскву і вобласць. У Зеленаградзе збіты дрон трапіў у жылы шматпавярховік. Загарэліся прыпаркаваныя аўтамабілі. Мінабароны краіны-агрэсаркі адсправаздачылася аб збіцці ў расійскім небе 93 беспілотнікаў. З прычыны паветранай атакі спынялі сваю працу маскоўскія аэрапорты. Між тым цягнік Адлер-Гомель-Менск, які адправіўся 18 ліпеня а 17:52, ідзе з атрымкай больш як 6 гадзінаў. Беларуская чыгунка называе прычынай спазнення пашкоджання контактной сетки на станции Лихая у Ростовской области России. Украінскі боксер Александр Усік здабыў яскравую перамогу над брытанцам Даніэлем Дюбуа ў баі за званне абсалютнага чэмпіёна свету на стадыёне Уэмблі ў Лондоне. Гэта быў матч-рэванш супернікаў. 2 гады таму Усік перамог тэхнічным накаўтам. Цяпер жа украінец адправіў Дюбуа ў чысты накаут у 5-м раўндзе. Александр Усік стаў трохразовым абсалютным чэмпіёнам свету.
першым з моманту існавання 4 галоўных баксёрскіх тытулаў. На ягоным прафесійным рахунку 24 перамогі і ніводнай паразы. Учорашнюю перамогу Александр Усік прысвяціў украінскаму народу і ваярам, якія цяпер супрацьстаяць расійскай агрэсіі. Я вчора отримав безліч повідомлень і сьогодні також від різних підрозділів, які боронять мою країну на лінії фронту. Хлопці, слава Україні! Ви неймовірні! Ви дозволяєте мені бути зараз тут! Thank you so much, people! Міжнародная федэрацыя гандболу звярнулася ў міжнародны алімпійскі камітэт з заклікам разгледзець магчымасць вяртання нацыянальных камандаў Расіі і Беларусі ў міжнародныя спаборніцтвы па гандболе. Гэтая заява была адпраўлена яшчэ 5 чэрвеня. Міжнародная гандбольная федэрацыя прадставіла МАК сцэнар магчымага вяртання нацыянальных камандаў Расіі і Беларусі да ўдзелу ў міжнародных спаборніцтвах па гандболе. Нягледзячы на неаднаразовыя напаміны, мы дагэтуль чакаем афіцыйнага адказу ад МАК. Як толькі мы атрымаем зваротную сувязь, мы абавязкова паінфармуем вас. Пасля пачатку расійскай паўнамаштабнай агрэсіі супраць Украіны, здзейсненай у тым ліку з тэрыторыі Беларусі, большасць міжнародных федэрацыяў забараніла расійскім і беларускім спартоўцам браць удзел у міжнародных спаборніцтвах у камандных турнірах. З камандных відаў спорту выключэннем сталі футбол, футзал і пляжны футбол. Прычым дазвол датычыць не расейцаў, а толькі беларускіх футбалістаў. Зрэшты, сёлета з'явілася інфармацыя, што міжнародныя федэрацыі гімнастыкі, а таксама фехтавання далі дазвол беларусам выступаць у камандных спаборніцтвах на міжнародных стартах. Міліцыянты справаздачацца пра затрыманне жыхара гарадскога пасёлку Зелёны Бор Смалявіцкага раёну. Мужчына ў стане алкагольнага ап'янення і без правоў кіраваў матацыклам Менск без нумарных знакаў. На шчасце, ніхто не пацярпеў. Рубрыка без каментара. Гэтым летам у Беларусі неаднойчы назіралі выключна рэдкія калісь для нашых шыротаў смерчы або тарнада. Чаму ў нас утвараюцца тарнада і ці звязана іх колькасць са змяненнем клімату? На гэтыя ды іншыя пытанні ў інтэрв'ю на belsat.eu адказаў навуковец, эксперт у хімічнай бяспецы і кліматычнай адаптацыі Сергей Бесараб. Як адзначае Сергей Бесараб, тарнада ў Беларусі былі і раней, але як адзінкавыя з'явы. Праз змены клімату гэткія экстрэмальна хуткія слупы паветра ўзнікаюць вельмі часта. Іх дакладна варта чакаць штогод, кажа эксперт. Праз змены цыркуляцыі атмасферы пачашчаюцца выпадкі устойлівага вынасу на тэрыторыю нашай краіны вельмі цёплых і вільготных паветраных масаў з поўдня, з Чорнага ці міжземнага мора. Гэта і прыводзіць да канвектыўных з'яваў, шквалаў, тарнада. У выніку ўсіх гэтых рэчаў атмасфера Беларусі ўсё часцей назапашвае ў сабе каласальную колькасць энергіі. Сергей Бесараб падкрэсліў, што лета ў Беларусі цяпер гэта змена перыядаў анамальнай спёкі і разбуральных навальніцаў са шквалам ды градам, а зімы мякчэйшыя, але з ледзянымі дажджамі і рэзкімі імгненнымі пахаладаннямі. І вярнуцца да ранейшага стану ўжо ў прынцыпе немагчыма, дадаў навуковец. Цалкам інтэрв'ю з Сергеем Бесарабам чытайце на belsat.eu. Не парадуе надвор'е і сёння. Сіноптыкі папярэджваюць аб залевах, навальніцах і моцным ветры на большай частцы тэрыторыі краіны. Магчымыя абрывы электралініяў, падзенні дрэваў і пагаршэнне сітуацыі на дарогах, дадаюць у Міністэрстве надзвычайных сітуацыяў. І гэта была апошняя інфармацыя ў нашым выданні. Заклікаю падпісвацца на сацыяльныя сеткі Белсату і да актыўнасці пад гэтым выпускам у Ютубе. Але не забывайцеся на лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.